Эй, чули? Кажуть, я беру вправо ладіть нова права рука капітана Петерота. Ды ён жа прыйшоў нядаўна, як та хутка пайшоў гору. І ніхто з Петерота не пярэчыў, хоць ёсць трэця гарачыя гваняныя стрэлы. Байдужа, як атрымаў пасяду. Галоўнае, як зрабіць, каб абраў нас. Нехта ўжо гаварыў з ім. Значыць, нічога, нават жэнай палоскі. Я чусь, і кожным заданнем ён рэцельны пірат. Не баіце жудасны ранаў, мой он цішыцесь гэта. Сапраўда, я чуў, на драконавай гары ён сам адваліць му фатуі. Лепей сестраную сіроту, чым з ім сутыкнуся. Выглядаем просто бронебойки. Лосяк, я чую бочиконько продав. На таку чулі дробні дорученні, вось і утіснюся до рицара у повоні. Може, я вобить не бояє. Забава. Кажеш, забавляться. Як на охота не по-рицарську. Коли подумать, з якого тут удаче місця, яшчэ ні разу цябе тут не бачыў. Відаць, як з'езяць печаны булачнік. Не бойся, брацісь, паздзіш мяне зігнуць і не паспеш. Чаму б не перахліць чарку? Дзядовае братства! Отруціў. Ну, дзеля загороды і ліхацейства дастаткова. Ніхто не прыйшоў. Чаго ж яшчэ было чакаць? Ну і пашанцявала ім, но бодка яны ў пустэйчыкаў накшталт мяне, аднымі сінякамі на тыдзень-два не абышлося. Ну як перад такім паходам можна быць такім дурнікам? Добра, Зульяна, тады долучайся до нас. Шчыры чалавек нам спатрабіцца. А шчырого сердца вам і Всевышний.